Есть доказы, что у такой чиншей в околице дзейнічае атрад, група, чалавек, там 10-20 чалавек. На ўсходзе Беларусі вось гэтыя партызанскія атрады даволі масавыя. Яны фактычна ўжо аб'елі увесь гэты раён. Ніхто сапраўднасць не дае ні харчовых прадуктаў, ні вопраткі. Трэба это забраць сілаю. Гэта не была ўсенародная барацьба, народ быў расколаты і змагаўся адначасова і на баку савецкіх партызанаў, і на баку тых, хто змагаўся з савецкімі партызанамі. Падзел Беларусі між Польшчай і Савецкім Саюзам ёсць невыносна для беларускай нацыі. І рускія дзеячы выбралі як самага надзейнага саюзніка еще в 1939 годзе Нямецчыну, трэці рэйх. To był самый горшы саюзнік, но з пункту гледжання беларускіх дзеячаў другого саюзніка просто у той момент не было. Мэтай польскага партызанскага руху, дзе б ён не дзейнічаў, перадусім было дамагчыся аднаўлення польскай дзяржавы. Тыя сябры так званай БНП, якія засталіся ў жывых, якія былі жывыя яшчэ на пачатку нашага сучаснага стагоддзя, яны ўсё-такі сведчылі, што вось гэтая БНП, яна кіравалася беларусамі афіцэрамі абвера. Але там былі розныя людзі, які па рознымі метадамі і ў том час з рознымі мэтамі дзейнічалі вось гэтай гульне спецслужбаў. Аднак з увагі на тое, якая была практыка нямецкай акупацыі, пацыфікацыі вёсак, гэта ражня насельніцтва мірнага. Кожны патрыёт, кожны нацыяналіст, тым беларускі нацыяналіст, думае, як з этого тупіка выйсці. Вы глядзіце Белсат, гэта інтэрмарыум, міжмор'е дэбаты гісторыкаў усходняй Европы. Я, Павел Мажэйка, вітаю вас у сённяшняй студыі. Тэму нашых дэбатаў мы назвалі «Вайна ўсіх супраць усіх». Размова ў нашай студыі пойдзе пра балючую і актуальную тэму, пра падзеі Другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі, у прыватнасці вайны партызанскай, якая, не гледзячы на тамы кніг і знятых фільмаў, па-ранейшаму застаецца малавядомай і таму спрэчнай. У студыі у нас сёння прафесар Еўген Мірановіч. Еўген Мірановіч, доктар гістарычных навук, даследуе беларуска-польскія стасункі, нацыянальную палітыку ў Польшчы ў 20 стагоддзі. Аўтар цэлага шэрагу кніг па гісторыі Беларусі. Між іншых, «Вайна ўсіх з усімі. Беларусь. 1941-1944 гады». Таксама Александр Гелагаев, гісторык, вайсковы аглядальнік. Александр Гелагаев, гісторык, вайсковы аглядальнік. Даследуе сучасныя тэндэнцыі ў вайсковай справе і ваенныя тэхналогіі, малавядомыя старонкі ваеннай гісторыі Беларусі ды свету. І Антон Рудак. Антон Рудак, гісторык, даследуе кантакты беларускай нацыянальнай партызанкі з ЦРУ, а таксама дзейнасць на беларускіх землях Міхала Вітушкі. Запрашаю паглядзець, з чым даводзілася сутыкацца штодзённа беларускаму насельніцтву падчас Другой сусветнай вайны. Сапраўдным выпрабаваннем для простых жыхароў Беларусі стаў перыяд Другой сусветнай вайны і нямецкай акупацыі. Лік ахвяраў найбуйнейшага катаклізму 20-го стагоддзя на нашай зямлі ідзе на мільёны. Асаблівая жорсткасць і брутальнасць вайны тлумачылася перадусім тым, што гэтая тэрыторыя стала своеасаблівым полем супрацьстаяння двух антыгуманных таталітарных рэжымаў – бальшавіцка-камуністычнага на чале з Іосіфам Сталіным у СССР і нямецка-фашысцкага на чале з Адольфам Гітлерам у Нямецчыне. Непазбежная вайна, якая разгарнулася паміж гэтымі рэжымамі, была на акупаваных тэрыторыях сапраўдным кашмарам. Беларускае насельніцтва фактычна апынулася паміж двух аднолькава пякучых і смяротных агнёў. Простае фізічнае выжыванне ў такіх умовах часта рабілася магчымым толькі дзякуючы шчасліваму выпадку, а не свядома абранай стратэгіі паводзін. Сітуацыя, калі днём адной і той жа сям'і даводзілася ратавацца ад бясчынства немцаў і паліцаяў, а ноччу даваць адпор ужо іхным ідэйным апанентам з ліку савецкіх партызанаў, не была рэдкай і выключнай. Яшчэ і цяпер пра гэтае можна пачуць ад старажылаў у любым кутку Беларусі.
На нашай зямлі партызанскі рух быў больш складаным і па ідэалагічных пазіцыях, і па нацыянальнай прыналежнасці. Побач з савецкай партызанкай другой па актыўнасці з'яўлялася польская. Але найбольш таямнічай і малавядомай сёння з'яўляецца гісторыя беларускага нацыянальнага, антыфашысцкага і антысавецкага супраціву. Спадар прафесор, я звяртаюся да Евгена Мироновича. Вы акрэслілі падзеі другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі менавіта як вайна ўсіх з усімі, вайна ўсіх супраць усіх. У кантэксце Беларусі, у кантэксце другой сусветнай вайны на нашых тэрыторыях, хто гэтыя ўсе? Na terytorium Białorusi skrzyżowali się supiereczne interesy niekalki narodów i niekalki dzierżaw. Warto poglądać na chronologię podziejów. Wojnu w 1941 roku, w czerwcu 1941 roku, zaczęła Niemieczna suprać Sowieckiego Sojuszu. To konflikt niepozbieżny, konflikt interesu, konflikt za terytorium. I Białoruś była cząstką tej terytorii, za jaką zmagała się niemiecka dzierżawa i niemiecka armia. Drugi konflikt, jaki tak samo jakby był całkiem wynikiem supierecznych interesów, to konflikt polsko-niemiecki i polsko-sowiecki. Terytoria zachodniej Białorusi, jaka сегодня jest zachodniej Białorusi, do 1939 roku była terytorią II Rzeczypospolitej. Wiadomo, że polski urząd, który znachodził się na emigracji, nigdy z tej terytorii nie rezygnował. Tak samo podporządkowano polskiemu urządu podpolne i wszystkie polityczne struktury, jakie znachodzili się na zachodniej Białorusi, zmagali się za wiertanie tej terytorii u mierzy Polski. Nie dopuskała się niejaka konkurencja, tak sowiecka, czy właśnie białoruska. Беларусы ў гэтай усёй сітуацыі, гэта былі толькі ахвяры? Drugi konflikt to konflikt polsko-sowiecki. Sowiecki Sojus, sowieckie kierownictwo nigdy nie rezygnowało z mierzał sowieckich na zachodzie wspierać 22 czerwca 1941 roku. Wielka częstka terytorii Białorusi to było zmaganie pomiędzy Sowietami, sowieckiej dzierżawy i polskiej dzierżawy. Polska dzierżawa, jaką uosabiał urząd londyński i podpolne, jakie znachodziło się na tej terytorii. No i trzeci faktor, białoruski. Białoruskie działacze u końca 30 lat przyszli do wysnowy, że taka sytuacja, jaka istniała po ryskiego pogadnienia, ryskiego traktatu, to podział Białorusi pomiędzy Polską i Sowieckim Sojusem jest niewynosna dla białoruskiej nacji. Białoruskie działacze wyruszyli tak samo szukać sojusznika. Miarkowanie białoruskich działaczy to była stałka na rozburenie tego wersalskiego poradku i białoruskie działacze wybrali jak samonadziejnego sojusznika. W 1939 roku Niemiecję, Trzeci Reich. No to był samy gorszy sojusznik. No, z punktu widzenia białoruskich działaczy drugiego sojusznika prosto u tym momencie nie było. Найбольш вядомая дзейнасць на тэрыторыі на беларускіх землях это дзейнасць савецкай партызанкі, савецкіх партызанаў. Александр, на ваш погляд, колькі больш у тым, што мы ведаем пра савецкую партызанку, ідэалогіі, а дзе праўда? Ну, калі мы кажам не пра акадэмічныя даследаванні, а пра тое, што мы ведаем з папулярных перадачаў ці папулярных кніжак, то хутчэй за ўсё ідэалогія зараз... Я пераб'ю вас на секундачку, просто паведамлю гледачам, што у нас ёсць велізарны збор здымкаў дзейнасці савецкай якраз партызанкі на тэрыторыі Беларусі, можна зараз это бачыць на сваіх экранах. Калі ласка, працягвайце. Справа ў тым, што зараз, я думаю, звычайны беларускі вучань ці студэнт ведае пра савецкіх партызан у асноўным... Тое, што гэта была всенародная барацьба. Ці была гэта барацьба сапраўды всенародная? Тое, што ён чытае ў падручніках, якія вось у гэтым сэнсе амаль што не змяніліся з савецкага часу. Такім чынам, больш за ўсё пераважае тут ўсё ж такі тое, што засталося ад савецкай ідэалогіі. А што датычыцца, ці была гэта ўсенародная барацьба, то я думаю, што мы ўпэўнена можам сказаць, што не. Гэта не была ўсенародная барацьба, народ быў расколаты,
і змагаўся адначасова і на баку савецкіх партызанаў, і на баку тых, хто змагаўся з савецкімі партызанамі. Былі атрады так званыя зялёныя, як яны называюцца ў савецкіх дакументах, якія адмаўляліся там супрацоўнічаць з усімі, і, напрыклад, вёскі свае не давалі ў крыўду нікому. Мы можам доўга гаварыць пра тое, што ведаем мы, людзі, якія знаходзяцца ў гэтай студыі, ці нашыя калегі-гісторыкі, але пакуль няма вынясення гэтых нашых вынікаў нашага пошуку і некага асэнсавання гэтых падзеяў, пакуль няма вынясення на шырокую аўдыторыю, то, ў прынцыпе, нічога гэта не змяняецца. Таму ўсё-ткі пакуль у нас пануе вось гэтая ўсё-ткі постсавецкая такая. Партызаны савецкія былі там, дзе былі загады савецкага камандавання, генерального штаба падпольнага руху. Да 41 годзе в асноўным канцэнтраваліся, в 42 годзе до паловы 42-го концентрировались на Витебщине, Могилевщине. А Витебщина это была самая такая могутная концентрация подполья. Лічилось советским командованием, что немцы еще раз сделают спробу атаковать напрямку московским. И там были в основном загады порушать транспорт, всю инфраструктуру немцам, которая служила могла бы служить немецкой перемогой. На заходе Беларуси по домовленности между советским и польским урадом фактично были невеликие группы. Такие больше разведку робили, чем реальную деятельность проводили. И только в другой половине 43 года перемещали z wschodu na zachód, formowanie partyzanckie. Kiedy już wyraziło się, że konflikt pomiędzy Sowieckim Sojuzem i Polską jest niepozbieżny, że były jasno określone polityczne mety, wtedy trzeba przesunąć częstkę podpolną na terytorium zachodniej Białorusi. Але тут быў, дарэчы, яшчэ іншы чыннік гэтага перамяшчэння савецкіх партызанскіх атрадаў з усходу Беларусі на захад. На ўсходзе Беларусі гэтыя партызанскія атрады даволі масавыя. Яны фактычна ўжо аб'елі увесь гэты раён настолькі, што у іх не было ўжо эканамічнай базы, каб існаваць на ўсходзе Беларусі ў такой колькасці. І таму яны таму з 43-го году сапраўды пачынаецца вось гэтае перамяшчэнне з Віцебшчыны, з Магілёўшчыны партызанскіх атрадаў больш зменшаны там напрыклад, на Вілейшчыну, у Баранавіцкай обласці і так далей. Антон, коллеги ваши не назвали абсолютно дзейнасці беларускай партызанкі, нацыянальнай беларускай партызанкі. Яна была наогул? В прынцыпе, трэба разумець, што паколькі беларусы перад пачаткам вайны не мелі дзяржаўнасці, на адрозненне ад усіх, хіба за выняткам украінцаў, ад усіх названых бакоў канфлікту, то партызанка такая, можна сказаць, што амаль што адсутнічала. Былі нейкія рэдкія выпадкі спробы яе арганізаваць. Сёння, і не толькі сёння, уже даволі доўгі час пасля вайны гэта тэма вельмі даволі так актыўна міфалагізуецца. Ёсць там нейкія спробы заявіць, што яна нібыта была. Можна такі нейкія адзінкавыя выпадкі пазнаходзіць вось у рэальных крыніцах, што называецца прыватнае паходжанне, у спамінах, напрыклад, афіцыйных нейкіх паведамленняў на гэты конт мы амаль не знойдзем. Ёсць, напрыклад, выпадкі, калі людзі з матывацыяй беларускай нацыянальнай, з нацыяналістычных нейкіх там фармацыяў, там пра нямецкіх пераходзілі ў лес, імкнуліся стварыць такую партызанку, але фактычна сканчалася гэта ўсё, наколькі я памятаю, тых выпадках, пра якія мне зараз прыгадваюцца, сканчалася тым, што яны вымушаныя былі далучыцца да савецкай партызанкі, ці іх гвалтам далучалі. Не задалося, што называецца. Я думаю, можна рэпліку? Я думаю, што тут больш дакладна будзе, з аднаго боку сказаць пра легальны беларускі нацыянальны рух падчас нямецкай акупацыі, а з іншага боку пра такое беларускае нацыянальнае падполле, якое існавала ўнутры гэтага легального партызанского руху, і якое у тым ліку спрабавала завесці кантакты, напрыклад, з заходнімі хаўруснікамі, з Лонданом, і неяк сваю беларускую эту повестку дня давесці да заходніх дзяржаў. Сказаць, што мы тут таксама ёсць, і мы таксама прэтэндуем на гэтую тэрыторыю. Александр, як ставіцца да тых
тих груп ці тих людзей, якія былі в этой беларускай партызанцы нацыянальнай. З аднаго боку яны ставілі за мэту незалежнасць Беларусі і адкінуць все гэтыя розныя таталітарызмы, з другого боку яны спадзяваліся і мелі за саюзніка рэйх. А як да іх ставіцца, ну, не ведаю. Мне здаецца, да іх ставіцца трэба таксама, як мы ставімся да якіх-нибудь беларускіх патрыётаў, якіх мы патрыятызм беларускі ніяк не абвяргаем і прызнаем, але якія ваявалі там на баку Савецкага Саюзу. Вось у вашым роліку ў пачатку было сказано, што сапраўднае выпрабаванне для беларускага народу пачалося вось у 41-м годзе. А мне здаецца, што давайте скажам, што яно пачалося ў 1930 годзе ці 29-м годзе, калі калектывізацыя пачалася. Ну, в ролику мы говорим про падзею другой сусветнай войны. Я разумею, просто беларускі народ пакутаваў значна раней за пачатак вайны. Значна раней, чым 30-е гады. Ужо падчас савецкага панавання, спачатку на ўсходняй Беларусі, потым і на заходняй Беларусі, ужо десяткі тысяч чалавек высяляліся ў Сібір, іх расстрэльвалі. Таму неяк сказаць, што вось прыйшоў нацызм, давайте цяпер сябраваць з Сталіным і ўсе разам воеваць на баку Сталіна. Як ацэньваць дзейнасць тых, якія ставілі за мэту дасягнуць незалежнасці Беларусі, вярнуць там ідэалы БНР, але ў той жа час яны былі саюзнікамі? Нема ніякіх доказаў пра існаванне такіх незалежных фарміраванняў. Ёсць доказы, што у такой ці іншай ваколіцы дзейнічае атрад, група, чалавек, там 10-20 чалавек. І яны пасля вайны там пісалі сабе легенду. Тыя, якія далучыліся да савецкага руху, то пісалі яны сабе, што мы змагаліся за савецкую ўладу, там сапраўднай, яны там застрэлілі паліцыянта, урадніка, немца часам. Ну, это такія выпадкі. Але ў асноўным то людзі, якія хаваліся. Па якісь індывідуальных прычынах хаваліся. Просто не маглі афіцыйна функцыянаваць, хаваліся. І яны таксама змагаліся за сваё выжыванне. У асноўным іх метад было ператрываць вайну. Там, скажам, тая група. Яны жылі за кошт насельніцтва. Бо ніхто сапраўднасці не дае ні харчовых прадуктаў, ні вопраткі. Трэба это забраць сілай. Чытаючы ўспаміны тых сапраўдных дзеячаў беларускіх, якія выказаліся на баку нямецчыны, якія ў сапраўднасці ставілі сабе адну мэту. Пры дапамозе немцам збудаваць беларускую дзяржаўнасць. Вядома, марыянетачную дзяржаўнасць, але это немцы штосьці такое намякалі, што такое магчымае. Аднак з увагі на тое, якая была практыка нямецкай акупацыі, пацыфікацыі вёсак, это разня насельніцтва мірна. Ну, кожны патрыёт, кожны нацыяналіст, тым беларускі нацыяналіст, думае, як з этого тупіка выйсці. Od samого 1939 году амаль існавала така рэгенцкая беларуская незалежніцкая партыя. Правда, про незалежніцкую партыю успамінаецца ў кантэксце дзейнасці Вінцука Гадлеўскага ў Берліне. Але пашдай, там некалькі дзеячаў піша, што ў Мінску такія структуры стваралі ў 1942 годзе. І менавіта з мэтай, калі ўжо сітуацыя стане невыносная, дабіцца ад немцаў згоды на ўтварэнне вайсковых беларускіх фарміраванняў, калі створыцца беларускія вайсковыя фарміраванні, тады палітычны такі цэнтр, якой была б беларуская незалежніцкая партыя, выдаў бы загад просто змагання таксама супраць немцаў. Ну, супраць Савету, супраць немцаў. То бок мы не можам казаць пра тое, што... Толькі ідэа. Нічого фактычна такого не заіснавала. Цяжка ў гэта паверыць, што ва ўмовах канспірацыі, ва ўмовах такой дакладнага кантролю з нямецкага боку штось такое рэальна магло заіснаваць. Але штось такое было. Лёс Вінцука Гадлеўскага, які быў такім бацькам хростным этой ідэі. То сведчыць пра тое, што фактычна штось такое магло быць, як незалежніцкая партыя. Не думам, па якіх прычынах забілі. Мы можам казаць пра нейкую колькасць гэтай беларускай нацыянальнай партызанкі? Тут варта дадаць вось да гісторыі БНП, што прынамсі, пасля смерці Гадлеўскага я б сказаў, што тыя сябры так званай БНП, якія засталіся ў жывых, якія былі жывыя яшчэ на пачатку нашага сучаснага стагоддзя, яны ўсё-такі сведчылі, што вось гэтая БНП, яна кіравалася беларусамі афіцэрамі Абвера, яна непарыўна была звязаная з дзейнасцю Абвера, нямецкай вайсковай разведкі. Справа ў том, што беларускія дзячы гулялі ў такую вельмі складаную гульню, то бок у якой цяпер вельмі цяжка разабрацца, дзе яны казалі праўду немцам, дзе яны не казалі праўду немцам. Дзе яны, напрыклад, шлі на супрацоўніцтва з Абверам,
бо ў іх не было такого іншого выбору, а дзе яны ішлі на супрацоўніцтва з Абверам для того, каб зрабіць, маючы сваю ўласную палітычную праграму на мэце. Такім чынам, мы зараз у адсутнасці, напрыклад, доступу да архіваў беларускіх сродкаў органаў дзяржаўнай бяспекі, так, мы зараз як бы існуем паміж многімі люстэркамі з многімі адбіткамі, і мы не ведаем... Афіцыйная дзяржаўная ідэалогія выразна ставіць гэту рыску, так? Так, але там былі розныя людзі, які па рознымі метадамі і ў том час з рознымі мэтамі дзейнічалі ў гэтай гульне спецслужбаў, у якой гэтае беларускае нацыянальнае падполле падчас нямецкай акупацыі дзейнічала у беларускіх легальных, у тым ліку ў беларускіх легальных арганізацыях, якія дзейнічалі пры нямецкай акупацыі. Калі беларусы былі ахвярамі гэтай партызанскай вайны, а яны былі ахвярамі, звычайнае насельніцтва, то ці з гледзяча гэтага насельніцтва, ці не лепей было б, ці неправільней было б ацэніць любую партызанку, якая дзейнічала на тэрыторыі Беларусі, як дзейнасць негатыўную? Інакш. Большасць, прыгнятаючая большасць насельніцтва. Заўсёды так ёсць. Адно толькі чакае ў сітуацыі канфлікту. Неяк ператрываць кашмарную сітуацыю. І такая была пазіцыя беларускага насельніцтва, беларускага грамадства. Зразумела, калі прыйшлі немцы, сталі свае структуры ў выглядзе адміністрацыі, ў выглядзе паліцыйных фарміраванняў. Тут калегі гаварылі. І, скажам, у 42-м годзе, на палове 42-го году, па 30 тысяч беларусаў было на нямецкім баку і на савецкім баку. В адной вёсцы, скажам. Часам у адной сям'і. Адзін чалавек ёсць у падпольні, а другі чалавек ёсць у паліцыі. Это канфлікт сямейны. Як ацэніць дзейнасць вось гэтых 30 тысяч, якія дзейнічалі на нямецкім баку? Бо савецкая навука, савецкая гістарыяграфія, савецкая палітыка адназначна вырашыла, што гэта былі тыя, хто дзейнічаў супраць. Гэта былі фактычна ворагі. Але для нас гэта былі жыхары Беларусі. Як ацэніць іх дзейнасць? З сённяшніх пазіцый. Ну, вось тут, мне здаецца, трэба звяртаць увагу перадусім не на мэты і нейкія дэкларацыі, да, а на рэальны вынік, на нейкі рэальныя дзеянні гэтых людзей і вынікі іх паводзінаў. Да? Ну, колькі заўгодна яны б маглі дэклараваць сваю супрацу нават з нацызмам, з немцамі, з акупантамі, але калі гэты канкрэтныя нейкія асобы не учынілі ніякіх злачынстваў, да, калі яны не спрычыніліся да гібелі іншых людзей, сваіх свайчыннікаў, там ці не свайчыннікаў, то, в прынцыпе, нічога страшнага асноўнай няма. мэтай была абарона сябе, сваёй сям'і, сваёй вёскі ў шырокім свеце? Бывала і такое. Гэта ўсё даволі індывідуальна. Кожны выпадку, тое ж самае, в прынцыпе, як з савецкімі партызанамі. Многія савецкія партызанскія фарміраванні дзейнічалі літаральна як банды і, напрыклад, таксама знішчалі беларускія вёскі, якія казаліся нелаяльнымі. І прыклады такія ёсць. Але ў падручніках і ў савецкіх, і ў сённяшніх беларускіх іх дзейнасць апраўдваецца вельмі проста. Была вайна, шло змаганне, шла тая ж самая всенародная барацьба з нацызмам, з фашызмам, і тут любы кошт не мае значэння. Дакументы не сведчаць ні пра якую всенародную барацьбу. Так, савецкіх партызанаў, асабліва ў 44 годзе, было шмат. Чым больш людзям станавілася зразумела, што савецкая армія перамагае нямецкую, то тым больш народу для выжывання стала ісці проста ў савецкія партызанскія атрады. Але гэта з'ява літаральна апошняга году акупацыі. І калі нам кажуць, напрыклад, што там 500 000 партызанаў было савецкіх за час акупацыі Беларусі, то савецкія дакументы сведчаць, што каля 200 000 партызанаў у 1944 годзе далучылася да Чырвонай арміі. Такім чынам, пры гэтым самі партызаны не паведамляюць пра тое, што яны ў баях з паліцэйскімі ці з немцамі, што яны згубілі 200 000 чалавек. Такім чынам можам спытацца, а дзе калі ў 1944 годзе афіцыйна зафіксавалі, што да Чырвонай арміі выйшла з лясоў 200 000 з невялікім партызанаў, то дзе яшчэ 200 000 чалавек?
Однозначно можна сказати, що В принципе, колькасны склад тых беларусаў, якія ваявалі, умоўна кажучы, на іншым баку, ён параўнальны з гэтай лічбай 200 тысяч. Дякую за эту частку. Я хочу запросить у нашу студию долучиться до нашей дискуссии Гжегожа Матыку, доктора гістарычных навук і дырэктара Інстытута палітычных даследаванняў Акадэміі навук Польшчы. Вітаємо у студії Гжегожа Матыку, доктора гістарычных навук. Гжегош Матыка, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў Акадэміі навук Польшчы, даследчык польскага супраціву ў часе Другой сусветнай вайны, стасункаў польска-украінскіх, а таксама антыкамуністычных рухаў ва ўсходняй Еўропе. У гады Другой сусветнай вайны на беларускіх землях вядома пра дзейнасць 7 партызанскіх рухаў: савецкі, польскі, украінскі, літоўскі, габрэйскі, латышскі і беларускі нацыянальны. Найбольш вядомая дзейнасць на беларускіх землях савецкай, польскай і украінскай партызанак. Гісторыю савецкага партызанскага руху з усёй павагай да непасрэдных удзельнікаў, якія ахвяравалі жыццём за вызваленне Беларусі, даводзіцца лічыць малапраўдзівай. Савецкі партызанскі рух ад пачатку быў арганізаваны і кантраляваны НКВД і НКГБ. Сваёй магутнасці ён дасягнуў у студзені 1944 года, калі на беларускіх землях дзейнічала 723 атрады колькасцю каля 122 тысячы чалавек. Пасля вызвалення акупаваных тэрыторый Беларусі значная частка партызанаў пасля чысткі спецслужбамі была далучана да Чырвонай арміі, але шмат хто з іх загінуў. Армія Краёва, якая ставіла за мэту аднаўлення Польшы ў даваенных межах, была наймацнейшай і найлепей арганізаванай падпольнай арміяй у Еўропе. Цягам вайны у польскім партызанскім руху дзейнічала 250-300 тысяч чалавек. З іх прыблізна 14 тысячаў на тэрыторыі Беларусі. Украінскія, літоўскія, латышскія партызанскія атрады змагаліся за свае вузкія мэты і дзейнічалі на абмежаваных памежных тэрыторыях. Як там ставіцца да польскай партызанкі на тэрыторыі Беларусі? Мэта вядомая, гэта аднаўленне польскай дзяржаўнасці на заходняй Беларусі. Метады яны не так ахвяравалі мясцовым насельніцтвам, як савецкая партызанка, скажем так. Яны прымалі інтарэсы мясцовага насельніцтва ў значнай ступені ў разлік і стараліся не падстаўляць яго пад нямецкі тэрор у адказ. Celem polskiej partyzantki Мэтай польскага партызанскага руху, дзе б ён не дзейнічаў, перадусім было дамагчыся аднаўлення польскай дзяржавы, Польшы, свабоднай ад якой-колечы чужой залежнасці. І сёння мы менавіта так глядзім на яго. З мілітарнага гледзяча дзейнасць арміі Краёвай на тэрыторыі Беларусі павінна была б дапамагчы усеагульнаму паўстанню, якое мела распачацца ў той момант, калі немцы аслаблі на фронце. І тут вялося перадусім пра тое, каб заблакаваць магчымасць пераходу нямецкіх аддзелаў з Беларусі для падтрымкі тых аддзелаў, якія змагаліся ў цэнтральнай Польшчы. У сваю чаргу вельмі важнай задачай таксама гэтых лакальных аддзелаў арміі Краёвай, дзе б яны не знаходзіліся, была ахова мясцовага насельніцтва ад рабавання, злачынстваў ад акупацыйнай улады. Таму я згаджаюся з тым, што казалі суразмоўцы, што сапраўды армія Краёва у адносінах да свайго цывільнага насельніцтва паводзіла сябе значна лепш, бо яе задачай была ахова гэтага насельніцтва. А што азначае уласна люднасць цывільная? То есть гэта каталікі,
Proszę pamiętać o tym, że Druga Rzeczpospolita Варта była памятаць, państwem што другая рэч паспалітая была konstytucyjnym, дзяржавай, wszyscy у якой obywatele канстытуцыйна byli ўсе równi грамадзяне wobec мелі prawa. роўныя Oczywiście правы. w praktyce bywało Вядома, różnie на i практыцы бывала etniczni па-рознаму. Polacy byli, І этнічныя палякі uprzywilejowani, ale былі w ў czasie wojny прывілеяваным to de facto становішчы. oznaczało, że nie patrzono na to, czy ktoś jest Але ў takiej часе вайны narodowości, гэта czy- фактычна czy абазначала, innej. Ważne, што не żeby глядзелі no, на тое, przyznawał ці się do нехта tej, мае такую podstawowej нацыянальнасць ці polskiej іншую. państwowości. I dodajmy do tego jeszcze to, Галоўнае, że каб лічыў сябе wobec, грамадзянінам tego Польшчы. zagrożenia ze strony, І дадамо да гэтага яшчэ Niemiec тое, i што Związku перад абліччам Sowieckiego пагрозы з боку Нямецчыны і Савецкага Саюзу неаднойчы даходзіла да саюзаў з нацыянальнымі партызанскімі рухамі. I nie przypadkiem jest tak, І не выпадкова że jeden тое, z przywódców што адзін з tej камандзіраў białoruskiej гэтага narodowej беларускага partyzantki, нацыянальнага Wituszka, партызанскага kiedy, руху, майор kiedy Вітушка, rozpoczyna- калі kiedy прызямляецца ląduje на na парашуце spotkaniu і пачынае rozpoczyna партызанскую walkę барацьбу, partyzancką, дык to пасля po пары paru тыдняў tygodniach уцёкаў ад pościgu НКВД NKWD трапляе ў trafia do атрады oddziałów АК AK і змагаецца walczy далей у we супрацы з współpracy, акоўцамі. z akowcami. Z litewskim podziemiem З літоўскім падполем на падобных w землях. roku 44 Хоць у 44 годзе польскае падполе змагалася з літоўцамі. Ужо праз некалькі гадоў заключаюцца пагадненні, nakierowane супраць найважнейшага ворага. Przeciwko temu najważniejszemu wrogowi, prawda? Polskie podpolne zmagało się nie tylko za wyzwolenie, ale tak samo za terytorium. Mety polskiego radu nikogo nie zmienili się. Wiertanie do terytorii z 17 września 1939 roku. I z każdym, kiedy Sowiety domagali się, kiedy byli sojusznikami, raczej do 1943 roku, z polskim podpolem, armia, wtedy nie Armia Krajowa, to jeszcze Związek Walki Zbrojnej, tak nazywało się, prowadzili niejakie militarne akcje. Tutaj pochadzają się z profesorem Matyko, iż to naprawdę polskie podpole szanowało swoje nasiennictwo. I tę akcję wachlarz prowadzili na wschodnim boku Ryjskiej Mierzy. Pocierpiło w wyniku pacyfikacji z boku Niemców, pierwsze się nasiennictwo, jakie nie było gromadzone w Polsce do 1939 roku. Ale tak samo z boku polskiego podpolia, wielkiej konkurencji, byli te struktury władzy, które oznaczone byli białoruskie działacze. To administracja, to białoruska policja, to nasz system edukacyjny. Chapaja przeczytać nawet niemieckie dokumenty z rejonu Nowogrodzkiej Lidy. No faktycznie to katoliki w основnym. Jedni katoliki w subiektywny sposób wybierali sobie nacjonalne, określali siebie Białorusami, drugie Polakami. Tam najbardziej było ofiarą, mianowicie u tej Nowogrodzkiej Licznie, tak samo i Wileńszczynie. To zmaganie za terytorium, to zmaganie tak samo polsko-białoruskie. Białoruskie działacze w dobrej wierze, że to Niemcy u końców dadzą dozwól na stworzenie struktur białoruskiej dzierżawności. Stwarali te struktury, oświetne, administracyjne, policyjne. I ten konflikt polsko-białoruski był po prostu niepozbieżny po tej przyczynie. To było zmaganie po prostu za dzierżawność. Można mówić o pewnej hierarchii celów. Najważniejsza była Можна гаварыць пра пэўную іерархію мэтаў. Найважнейшая была незалежнасць, а пасля абарона да ваенных межаў, да 1939 года. Гэта відавочна. І таксама канфлікт з адміністрацыйнымі акупацыйнымі ўладамі, якімі б яны не былі. І своеасаблівае спаборніцтва за пасады ў гэтай адміністрацыі. Каб мець як мага лепшы, як мага большы ўплыў на рэчаіснасць таксама існаваў. Але ў выпадку польска-беларускім гэта, мне падаецца, не набрала такіх драматычных памераў. Больш драматычна было на поўдні, у польска-украінскіх дачыненнях. Або нават на поўначы, дзе даходзіла да польска-літоўскіх конфліктаў, яны былі вастрэйшыя. Я згодны, гэта была вайна элітаў. У выпадку польска-украінскага канфлікту гэта была фактычна этнічная вайна. Natomiast tutaj była wojna elit. А тут была вайна элітаў. Бо як людзі маглі акрэсліцца, калі ў адной вёсцы людзі ходзяць у той самы касцёл, толькі адны беларускія дзеячы, другія польскія дзеячы, актывісты. A jeszcze jeden element. Калі можна вярнуцца да беларускай мовы. Proszę przebaczenia. Jeszcze jeden element. Jest taka sprawozdacza jednego z komandierów sowieckiej grupy 42 roku. On tam każe, my tam szli gdzieś tam w okolicy Augustowa, przeszli w okolicy Wilejki. I tam sustali się z komandowaniem polskiego podpolia. Nyk, wolać nam, że naliczyły tam ich, na trat naliczyły 800 człowiek. To jest podpolna struktura. Takich siabrów my jeszcze nie baczyli.
to w 42 godzie. Tak, jeszcze pisze sprawozdaczu komandzir sowieckiej grupy. No i tam każe, że Polaki tam mieli kłopoty z niejkim tam miejscowymi, my tam im pomogli ich likwidować. To znaczy, że po zagadu, po proszeniu polskiego podpolia sowieckie podpolie niejki białoruskich działaczy likwidowało miejscowych. Tak приблизно takie epizody tak samo tego konfliktu bywali. U 43 гоdzie, połowie 43 году, kiedy już porywając te odnośne polsko-sowieckie, zmienia się wся retoryka z boku sowieckiego podpolia. Już nie jest siabry, nie jest sojuzniki, to jest wrogi. Z wierchu idzie komanduje. Polskie podpolia trzeba zniszczać tak samo jak niemieckie okupacyjne struktury, jak usie inne, niepodporządkowane jest sowieckiej władzy. Сама сітуацыя вайны вось на шмат франтоў Беларусі, яна стварала такую установку, пры якой станавіліся магчымымі амаль што самыя неверагодныя там часовыя альянсы, перамір'і паміж рознымі сіламі. То бок вядома, напрыклад, акрамя вось польскага савецкага супрацоўніцтва, потым польскія агенты арміі краёвай уступалі ў кантакты з беларускімі нацыяналістамі. Напрыклад, беларускія нацыяналісты спрабавалі навязаць кантакты з савецкімі прадстаўнікамі. Потым адначасова ў 44 годзе, асабліва вясной, напрыклад, калі адбывалася мабілізацыя ў беларускую краёвую абарону, то у некаторых раёнах лічыны яны не праводзілася менавіта таму, што там як бы немцы фактычна дазволілі мабілізацыю ў атрады арміі краёвай, каб яны воевалі з савецкімі партызанамі. Один момент еще хотел бы я почуть ваши оценки. Любая партизанская война, это, как правило, интернациональна. И она, как правило, интернациональна. То бок мы можем допустить, что в армии краёвой удзельнічалі таксама і беларусы, тыя, хто былі супраць Советского Союза, напрыклад, змагаліся за незалежную Беларусь, ці былі антысоветчыкамі, і ў той же час ім не было куды пайсці, у іх не было сваёй беларускай нацыянальнай партызанкі. Ці гэты факт таго, што ў арміі краёвай маглі удзельнічалі беларусы, змяняе наше стаўленне? Ці як змяняе наше стаўленне да арміі краёвай, да дзейнасці польскай партызанкі на тэрыторыі Беларусі? Кожны з гэтых сілаў былі свае палітычныя мэты, якія яны ажыццяўлялі, а беларусы у значнай ступені былі для іх фактычна толькі рэсурсам. Вось і ўсё. Armii Krajowej faktycznie większość soldatów korzystała się białoruskiej mowy, niezależnie czy było na Wileńszczyźnie, Baranowicczyźnie czy na Wachrecczyźnie. Jednak wśród Armii Krajowej prawosławnych, jakich tak administracja raniej liczyła Białorusami, suprać katolików, Polaków, było nieszmat, za wykluczeniem Nowogródzkiej Krugi. Nowogródzka Kruga, jak kolega już wspomniał, 40% co prawdy było u 44 godzie w Armii Krajowej Białorusów prawosławnych. Po tej samej przyczynie, jak już było zgadane, Niemcy objawili mobilizację do Białoruskiej Krajowej Obrony za wykluczeniem Nowogrodzkiej Liczny. W Nowogrodzkiej Licznie odpowiednie gadowiki powinny wstąpić u polskie wojska, jak tam zagadało się. I temu prosto po tej prostej przyczynie, z dozwolu Niemców, mobilizowani byli młodzi ludzie w Armii Krajowej, bo tam nie było struktury Białoruskiej Krajowej Obrony. Ale krótka była. Антон, до вас будет питание, что гитлеровский нацизм и сталинский тоталитаризм – это в одной ступени злочинные системы. По-моему, на сегодня это уже видовочно, мы тут все цивилизованные люди, мы это разумеем. W jakim planie rozglądaniem? Komunizm tutaj był jakby formą istniejącej. Hitlerowski nacyzm przyszedł z wątku, na чужую terytorium. Тому rozglądać te paralelnie. Для насельніцтва вынік быў аднолькавы. Вынік быў аднолькавы. Rozglądać z jurydycznego punktu widzenia to nie zachodzić. Co prawda to nie ta sama kategoria. Александр? Мне здаецца, просто мы павінны ацэньваць, што той рэжым, што гэта, ён не прызнаваў незалежнасці Беларусі. Адпаведна, у гэтым сэнсе ён для нас аднолькава злачынны. Іншае пытанне – гэта
метады, якімі яны карысталіся. І тут, што там быў масавы тэрор і забойствы, што тут быў масавы тэрор, забойствы невінных людзей. Вось і ўсё. Професор, як польська гістарычная навука ацэньвае те две W Polsce сістэмы? również to w tej chwili jest uznawane. У Польшчы właściwie таксама za- гэта za- лічыцца za абсалютна zresztą зразумелым. zrozumiałe. Хаця мы Zaraz адразу ж падкрэсліваем, што myślamy, падбор że, ахвяраў быў dobór іншым. ofiar jest То бок inny. немцы Znaczy, кіруюцца Niemcy kierują się расавымі kryteriami крытэрыямі. rasowymi. Для іх Dla перадусім nich габрэйскае przede wszystkim насельніцтва żydostwo было jest прысуджаным skazane да za поўнай całkowite ліквідацыі, tępienie, вынішчэння. Tu dokonują przerażających І яны тут masowych здзяйсняюць zbrodni. вусцішныя Z kolei, масавыя Jeśli злачынствы. chodzi o władze sowieckie, У сваю to чаргу te савецкая kierują ўлада się кіруецца takimi zasadami класавымі klasowymi, прынцыпамі, uznają, że лічачы, pewne што grupy пэўныя społeczne грамадскія należy групы zniszczyć. трэба Przy czym знішчыць. niekiedy, uznają, Пры гэтым że часам прызнаюць, jakaś што grupa нейкая narodowa нацыянальная jest група раўназначная tożsama z класавай grupą, групе. klasową, Асабліва ў szczególnie w latach 30-е 30., гады, kiedy калі są ажыццяўляюцца dokonywane масавыя чысткі. masowe czystki. Ja chciałbym dodać, odnieść Я się do хацеў tego, бы co tutaj дадаць, już było пракаментаваць mówione o tej тое, пра што ўжо mobilizacji. гаварылася Bardzo пра mocno мабілізацыю. podkreślić, Я że, хачу выразна Armia падкрэсліць, Krajowa, што армія niezależnie od краёва, tego, że czasami хоць часамі wchodziła w ўваходзіла ў różnego рознага rodzaju кшталту lokalne лакальныя sojusze, саюзы, to z ці з савецкімі Polską партызанамі, ці часам Niekiedy здараліся również моманты zdarzały перамір'я się з tego немцамі. typu zawieszenia Яна на broni z тэрыторыі Niemcami, заходняй to Беларусі jednak вяла walkę z барацьбу з Niemcami немцамі, і również na кіраўніцтва terenie таксама Białorusi разумела, Zachodniej што супраць prowadziła савецкай i, улады яна даволі слабая zdawała для też sobie адкрытага sprawę, канфлікту. dowództwo zdawało też sobie sprawę z tego, że wobec władzy sowieckiej ona jest zbyt słaba na otwarty konflikt i dlatego І таму частка акцый з пачатку 44 года праводзілася супраць аддзелу нямецкай памежнай службы. Niemieckiej Straży Granicznej po to, żeby Для odbyć таго, taki каб korytarz, можна было którym выбіць można калідор, było каб wycofać адступіць się у w момант momencie прыходу nadejścia савецкай арміі. Wojsk sowieckich. Ostatecznie zdecydowano Канчаткова было na прынятае użycie- рашэнне выкарыстаць użycie, аддзелы АК для oddziałów паўстанцкіх AK баёў do у walki- Вільні, walki дзе ўзнялося powstańczych w Wilnie, антынямецкае gdzie паўстанне. wybuchło, Спрабавалі антынямецkie захапіць powstanie, горад. próbowano І, як вядома, miasto пазней opanować. I, савецкім jak wiadomo, уладам później накіравалі прапанову zaproponowano, сфарміраваць польскую дывізію, władzom якая sowieckim, побач aby з чырвонай sformować арміяй polską змагалася dywizję, która u б з boku Armii нямецчынай. Czerwonej by walczyła Саветы przeciwko не Niemcom. прынялі гэтай Tej прапановы propozycji і Sowieci раззброілі nie przyjęli атрады i АК. oddziały AK rozbroili. З сённяшніх пазіцый, з сённяшніх ведаў, ці можна напісаць, ці ў стане мы напісаць гісторыю падзеяў другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі, ну, менавіта ў прыватнасці партызанкі, пра якую мы гаворым, беручы пад увагу все партызанкі, якія дзейнічалі, інтарэсы ўсіх народаў, ўсіх дзяржаў, якія дзейнічалі на тэрыторыі Беларусі, ці можна напісаць такую гісторыю, зразумелую ўсімі, каб былі ўлічаны інтарэсы ўсіх? Александр. І ці варта гэта рабіць наогул? Ну, я не зусім разумею, што значыць улічваць інтарэсы ўсіх, калі мы кажам пра гісторыю, то таму што з гісторыяй мы маем у гісторыі маем справу з фактамі і ацэнкамі, як бы і факты можна аспрэчваць, ацэнкі можна аспрэчваць, але прынцып навуковасці так ці інакш павінен існаваць, так, і тут не я лічу, што тут няма месца як бы палітычнай мэтазгоднасці, да, такой палітычнай карэктнасці ў гэтых пытаннях. Іншая справа, што мы не павінны дазваляць нейкім гістарычным крыўдам і ўсім астатнім вельмі ўплываць на наше сучаснае жыццё. Як бы давайте дазволім як бы мёртвым хаваць сваіх мертвякоў. Адзінае, што, мне здаецца, аб'ядноўвае ўсе усходнееўрапейскія народы нашага рэгіёну у гэты перыяд, да, не дзяржава менавіта, а народы. Тым, што там украінцы, беларусы, літвіцы, палякі, яны хацелі, рабілі стаўку на тое, каб адбылася сітуацыя 1918 году, калі развалілася і расійская імперія, і фактычна прайграла вайну, і развалілася германская і аўстра-вугорская імперія, і гэта дало магчымасць стварыць новыя нацыянальныя незалежныя дзяржавы. Вось і беларускія нацыяналісты, і украінскія, і прыбалтыйскія, і польскія патрыоты, все, на мой погляд, за ідэальны вынік вайны ставілі менавіта гэты варыянт. Професор, можна напісаць такую гісторыю? Ці не варта нават брацца? Znaczy, myślę, że można, tylko zgadzam Я się думаю, tutaj, że ona можна. powinna być Толькі я тут historią пагаджаюся naukową, з тым, што pokazującą гэта cały мае быць навуковая wszechstronny гісторыя, wachlarz, якая паказвае ўсю рознабаковую faktów, гаму wydarzeń, розных фактаў, падзей, czasami часам dramatycznych, драматычных, часам трагічных, czasem нярэдка niewygodnych невыгодных для кожнага з każdej бакоў strony тагачаснага uczestniczego konfliktu. Wydaje mi się, że Мне падаецца, што сёння да апісання гісторыі raczej падыходзіць podchodzi такім się чынам, do што ў pisania ніякім takich выпадку historii w taki нельга sposób, że апраўдаць to, co злачынстваў nie супраць podlega w мірных żadnym жыхароў. wypadku usprawiedliwieniu, to takie zbrodnie na cywilach.
Няважна, хто здзейсніў і супраць каго, але тое, што забойствы цывільнага насельніцтва заўсёды павінны быць тым, што З асуждаецца. якої мети це робити? Tak. В ім'я чого? I jednocześnie jest У zrozumienie, той жа час że ёсць nawet разуменне jeżeli, таго, што нават калі даходзіла да канфлікту, да той польска-беларускай вайны элітаў, пра якую казаў спадар прафесор Міранович, і сапраўды тады вялася вайна за межы. Вайна, якой няма ў час, калі абодва бакі прагнулі незалежнасці. Zależały na wywalczeniu niepodległości. To nie powinno przeszkadzać. Дык гэта no, не w павінна szacunku перашкаджаць у także павазе, wzajemnym у dla тым ліку wysiłku узаемнай, tych, да высілкаў гэтых нацыянальных герояў tych уласных bohaterów дзяржаваў. narodowych, własnych państw. Гісторыя, калі будзе напісаная, яна мусіць быць не зручнай для ўсіх, да, а нязручнай для ўсіх. Каб яна была крытычна аднолькава да ўсіх бакоў, і тады, магчыма, яна будзе мець сэнс. І можна заябрацца. Na żal, my żyjemy w epochu, gdzie pełna patrymka dla polityki historycznej, nie dla nauki historycznej, tylko dla polityki historycznej. A polityka historyczna formuje się powodle potrzeb bieżących interesów, albo kieruje się niejako elity, dzierżawy itd. Kiedy odkiniemy zrozumiałe interesy dzierżawy, nacji, wtedy możemy napisać taką historię, zaprawną historię. I ta taka historia, liczę, już najbardziej potrzebna wszystkim. Tylko прийнятаюча більшість людей, які приймають рішення про цю політику історичну, це не бере під увагу. У кінці 19 століття один польський історик, Шуйський називався, так сказав, що добру політику і справжню політику можна вести тільки на основі справжньої історії. Фальшива історія є основою для фальшивої політики. І це якби все, що можна в цій справі сказати. Потреба є доброї історії, але як науки. Z takiej historii można uczyć się, a inna historia, jaka jest na potrzeby, pisze się na potrzeby, jakie po politycznemu zakazu, jest tylko mifologia i za to niczego nauczyć się nie możliwe. Дякую великий. Це була добра розмова. Євген Міранович, Олександр Гілагаєв, Гжегош Матика і Антон Рудак були сьогодні у студії наших дебатів «Інтермаріум. Міжмор'я». Павло Мажейка. Бачимося.